Я просто хочу почать с того, что мы с Ігорем Лявоновичем у минулом году были на вельми цікавой конференции, которая проходила в Российской Федерации в Якутску. Эта конференция называлась так: «Захование мов народу свету и развитие мовной разнастайности в киберпросторе. Контекст, политика, практика». Так? На этой конференции присутствовали удельники с 63 країн світу, з усіх континентів. Я не буду говорити, це була надзвичайно цікава конференція, але я не буду говорити про її, я скажу тільки одной фразой. Основная идея этой конференции была в том, что только полноценная присутность национальных мов у киберпросторе, это значит в интернет-просторе, сегодня становится главным фактором их захования в эпоху глобализации и международной интеграции. Поэтому удочерение до нашей проблемы, эта проблема проявляется так, что проблема уплыву глобализации на системы мов и их функционирования во внутри национальной коммуникации дополняется еще одной проблемой. Я хочу сказать, что сапраўды не толькі цікавая у такім пазнавальным плане, але яна была надзвычай аўтарытэтная, паколькі эта канферэнцыя праводзілася пад эгідай ЮНЕСКО і прымала ўдзел 63 краіны, больш за 200 дакладчыкаў. Сама Якутія вельмі цікавая у моўным плане, там больш за 120 моў. Носьбіты некаторых моў могуць налічваць 1 чалавек, 7 чалавек, тым не менш. Пасяджэнні праходзілі у адміністрацыі ўрада Якутіі Рэспублікі Саха і кіраўнікам рэспублікі. Это ўжо таксама паказчык. І вось што цікава, што там ёсць ва ўрадзе ёсць чалавек, начальнік управлення па моўнай палітыцы, якая адказвае менавіта за забеспячэнне і выкананне моўнага рэжыму. І я пацікавіўся, як все-таки там прымаюцца на 2 мовах, у іх свае законы рэспубліканскія, на якутскай і на рускай. Правда, першасны тэкст на рускай, ён перакладаецца на якутскую мову, але ён ужо мае афіцыйны статус. Тут ужо, відаць, механізмы іх прыняты ў заканадаўстве. Так. Мы сустрэліся там яшчэ з адным цікавым чалавекам з Арменіі. Это старшыня дзяржаўнага камітэта па мовах Арменіі. Там у іх спецыяльны дзяржаўны камітэт, які нікому не падпарадковваецца, акрамя Савета міністраў Арменіі, і сочыць за выкананнем таксама моўнага рэжыму.